Прывітанне, гэта шоу па 500, шоу, где кожны можа атрымаць 500 еўра з дапамогай свайго розуму. Наш першы госць Данік Касенко. Данік Касенко калісьці працаваў на нашай ніве, але сышоў. Так далей, гэта Віра, гэта дзяўчына Даніка, і яна украінка. І наш наступны госць гэта Рома Ляўчук. Хочется попляскать. Ён з'яўляецца братам Маргарыты Ляўчук. Вось, і гэта ўсё, што мы пра яго ведаем. Вось, і наш апошні сённяшні госць гэта Уладзь. Уладзь вялікі фанат Макса Каржа. І таму сёння ў нашай перадачы не будзе ніводнага пытання пра Макса Каржа. Трошечки про наши правила. Як усё будзе выглядаць? Я буду задаваць вам пытанне. Калі вы адказваеце правильно, вы можете прыбраць со стола одну скрыню. Не ту, якую вы хотите, а ту, якую скажу вам прыбраць я. Вось, і калі вы верно адкажаце на ўсе 10 пытанняў, вы 100% атрымаеце 500 евро. Калі вы не адкажаце ни на одно пытанне, у вас будзе 10% магчымасць усё ж таки выйграць 500 евро. Тады мы пачынаем. Ці любіце вы грошы? Звычайна. Так. Усе любяць грошы, а калі у апошні раз вы карысталіся беларускімі грашыма? 3 гады таму. А ты увогуле, Уладзь, ты ці Віра, вы калісьці трымалі увогуле ў руках беларускія грошы? Вам будзе вельмі цяжка адказаць на гэтае пытанне, таму што пытанне будзе пра беларускія грошы. І так, наша першае пытанне, глядзім на экран. Хто адлюстраваны на купюры? Першы варыянт воўк, другі варыянт рысь, трэці варыянт заяц, чацвёрты варыянт вавёрка. Ну що ти думаєш? Ну не вовк. Не волк. Не вовк. Що таке вавёрка? І не вавёрка. О, цікаво. Що таке вавёрка? Вавёрка. Що таке вавёрка? Я не знаю. Що не знаю. Это Вавёрка? А як буде по-вашому білка? Білка. Білка? Да. Білка. Що Вавёрка. вам підказує інтуїція, що буде там? З гэтых жывёл. Рысь, заяц, вавёрка або вовк. Волк. Я теж думала, що вовк. Да не, ну ви Але я ніколи не... Волк. Давайте так. Не волк. Гэта не 10 рублів. Хорошо, вавёрка. Однозначно. Вавёрка. Тоді, може, заєць, Вавёрка саме може як бути. маленький такий, маленький, саме заєць може. Мені питання, Роман, ти говорив, що ти ведаєш адказ на ми це ведаємо. питання. Вони просто вирішили нас виправити. Просто цікаво, що думають Ну, я думаю, наші симпи. якщо 10, то це може бути заєць, тому що заєць саме найменший. А ні, ще білка є. Білка. Або білка, або заєць. Вавёрка. Тобто це може бути 10 вавёрок. 10 вавёрок. Вавёрка, скажи. Вавёрка. Все, ладно, питань нема. Ладно, ми готові дати відказ. Ви готові дати відказ? Рома, ти готов? Ну, заяц, да. Это зайчики, 10 зайчиков. Ви лічите, що там заяць. Мы не лічимо, ми знаємо. Ви ведаєте. Ви ведаєте. Я не буду казати ведаю, тому що я трохи сумніваюся, у мене було І мало він ще годов. от так буде. Але 10 на 90%, так? Я думаю, що це заяць. Добре, заяць. І тепер поглядім правильно адказ на гэтае пытанне. Рысь. Ну, я так само думал, что рысь. А мы можем еще раз отказать? Що я сам... А ты ніколи не задумався, що це може бути заяць? Добре, а де був заєць? Да. На пятерочке. рублю? Козел ти заєць. Це таким моїм дитинством я не пойму, що... Заяць, козел, реально. Переходимо до нашого наступного питання. Попав, пум-пум-пум. Я б вас запитав, чи робили ви у житті які-небудь злочинства? Ну, я колись украла в 10 років стікери з магазину. Все, розход. Кошмар, я не ведаю. Це було случайно. Може бути, у когось є щось більше, там, не ведаю, там, ну, п'яні, голі, ходили по вулиці, чи це тільки мій досвід. Я нелегально перетнув речку. Але я не лічу, що це злочинство. Це злочинство по законодавству, але для мене, вольного чоловіка, це просто, я пішов в гості в Литву, мов. Я на... Ні, просто вірш, твоє розуміння, коли ти свободний чоловік, то, гэтых меж їх нема. Таким чином переходимо до нашого наступного питання. Якое з гэтых злачынстваў не было здзейснена ў Беларусі? Жанчына спаліла дом свайго хлопца, каб прымусіць яго жыць разам. Невядомыя скралі скульптуру шахматнага коня.
Студэнты зварылі суп з пеўня, які павінны быў узначаліць парад у Александрыі. Мужчына падпаліў 18 кантэйнераў для смецця, каб успомніць піянерскія вогнішчы. 3 з гэтых злачынстваў былі зроблены ў Беларусі, адно не было. Ну, дакладна першае, я ўпэўнены, гэта было ў Беларусі. Жанчына спаліла дом свайго хлопца, каб прымусіць яго жыць разам. Не могла. Гэта падобна на, ну, на вёску, вот штосьці такое, на гарэлачкі там пайшло, паехала. Ні, це просто Гэта була уплив. месть. Це була... Ти б так зробила? Я ні, але жінки в Україні так робили. У нас по новинам показують. Невядома яскраві скульптуру шафіна коня. Ну, гэта кожны раз, калі фігура прыгожая на дошке там і перамог, то хочацца помсты. Не, могли скрасти. Могли скрасти коня І... і... 100%. Ну, ти ж у Білорусі жив, ти ведаєш, як це робиться. Я б і сам скрав. Не, ну просто, Я думаю, що чого б я не зробив би. Ну, хату спалити, ну, ні, ну я б не спалив, ну, може, якщо... Ні, хоча... Підпалив мене, не спалив. Коли б моцно кохав, ні. Студенти зварили суп з пеўня, які павінны быў узначаліць парад у Александрії. Вось гэта Що таке просто парад суд. об Алекс- Гэта не про нас. Навіна класная, выдатная, файная, але ну не так бы студенты не зрабілі. Яшчэ Александрія, ведаеш, Що што такое таке? Александрія? Що таке? Александрія гэта там, дзе нарадзіўся Вусік. Що ти не того садом показуєш? гэта той, каго нельзя называть. Так, О, Боже. Волдеморт. Волдеморт. Ну да, Все Волделук, вот это. Волделук. Волде картошки. Да, ось ён нарадзіўся. Зараз студенти, яны б не забілі нікого. Яны такі всі білоручки такі. Яшчэ ну пеўня забіць студэнты. Ну, і Я на секунду все маленькие. Ну, дід, який би, от... Я зараз, мне сегодня забив. уже 30 годов, я боюсь пеўня забить. Ну, якщо б життя прижало, то можна було то півнгаток Ну, слава богу, Кипяточок. не затиснуло. і суп сварити. А чому за горло, коли за лапи? Та ні, така я За лапи- спочатку ти голову рубаєш, Ну, Да. тому що це по логіці. Так что вы думаете? Ну, окей, Рома, Александрия, no? я думаю, що Олександрія. Что вы отказываете? Ти що, Олександрія? Давайте. Александрия. Олександрія. Я за Олександрію. Олександрія. Треба поглядеть на правильный вариант отказу. Так, О, серьезно? правильный вариант отказу. Ого! Студенты зварили суп з пеўня, Логика, які логика. павінны бы узначаліць парад у Александры. Вы отказали правильно, таму вы можете прыбраць одну скрыню, і гэта будзе скрыня нумар 1. Прошу тебя. Так. Я бы руки кудись усунуть. О, тут кава. Тут кава. Віншую з першым правільным адказам і пераходзім да наступнага пытання. Хто глядзеў Еўрабачанне з удзелам Беларусі, калі Беларусь яшчэ удзельнічала ў Еўрабачанні? Было такое. Відомо, що було такое, так. Было такое. Слухайте, ну насамрэч гэта вельмі круто, потому что я ніколі не глядзеў Еўрабачанне, і у вас ёсць хоць якісьці досвед, які дапаможа вам адказаць на наше наступнае пытанне. Итак, як называлася песня Полины Смоловой на Еўрабачанні 2006? Eyes That Never Lie, My Galileo, Мам или Мум и Хаста Ла Віста. А соловіста, це точно може ні? Майк Галілео, Ліха Столовіс. Ні, чесно, я люблю Євробачення, але з А що, Білорусі... Корж ще не співав десь що? А Корж не співав на Євробаченні? Так понятно, чому воно не виграло. Та Білорусь би виграла, перемогла би Євробачення, Так би- коли би там співав Корж. Ми звертаємося до Білорусі зараз. Потрібно дати шанс Коржу на Євробачення, як тільки Білорусь буде в Єврозв'язі. Дякую усім за увагу. Все гэтай песні калісьці былі на Еўрабачанні з боку Беларусі. Усі прям? Усі так. Ти впевнений? Беларусь серйозно? удзельнічала як мінімум 4 рази у Євро. Мам, такої пісні не пам'ятаю докладно. Ти увогуле пам'ятаєш? Eyes Смолову? That Never Lie. Я тобі тільки що про це сказала. Так? Де? Скажи ще раз. Але я думаю так, я не впевнена. У мене є план. Давай. Ніхто з нас докладно не ведає. Так? Хто з нас лічить, що він везучий? Ну, шире. Ну, я до цього моменту думала, що я Що? дуже везуча. Влад? Я не вважаю, що везучий. А ти, Рома? Ні. Ні? Обирай, Піпі. Я думаю, що I that never lie. Це наш варіант. Eyes That Never Lie. Гэта ваш фінальны адказ. Зараз мы паглядзім, наколькі вы вязучыя людзі. Паглядзім правільны адказ. Хастоловіста берем. Мам.
Гэта спявае Паліна Смолава, і яна спявае песню, якая завецца «Мам». Пераходзім да наступнага пытання. Наступнае пытанне наша нумар 4. Вось. І перад гэтым я запытаю, якая ваша любимая сладасць? Вось, што ты любіш, напрыклад? Згущенка. Уладзі, якой у тебе? Також згущенка, але українська з хлопчиком, який посміхається. Київський торт. Київський торт. Але саме рошелівський. Гэта лепшае, гэта ўвогуле лепшае, што ёсць. І твой варыянт адказу? Гэта, я так думаю, Несквик. Якая назва у гэтага зефіру? Чародзей, чаровей, чамадзей, Чаровей, мы готовы. Чаровей. Фарадзей. Все, мы готовы. О, Чаровей, нам одразу. цей Давай, зефир поехали. привозили, Не да? будем гублять час. Чаровей. Давайте, Я давайте, не давайте. ведаю, тебе- Чаровей, дорогой, давай, давай. Чаровей? Поехали, Чаровей. Все, не губляй час. Чаровей? Поехали, Чаровей, давайте, давайте. Чаровей, Чаровей? все. Окей, Чаровей. Давай, Окей. давай, Чаровей. Худшей. Мне подається, що Отказ, це виглядає як отказ, запит. отказ. Там Чамадей, Чамадей. Чаровей, худшей, Чаровей. Може, Фарадей? Худшей, Чаровей, блядь, часовий до отсюда. Ми довіряємо йому, давай. Чаровей. Дякую усім. Чаровей, все, скриню сюди, я кажу. Добре, і давайте поглядим правильний отказ. Хорошо. Зефірна душа, я ўсё ведаю про гэта чаравей. Я вот столькі наеўся. Мне мамка уже 3 гады толькі чаравей перадае, ё-маё. Вы можете прибрать со стола наступную скрыню, і гэта будзе скрыня номер 5. Хто хоча її прибрати? Да давай я, Роман, ну гэта мой чаравей давай ты. быў. Давай, гэта твоя победа. Калі там будзе таракан, вам усім тут... Так, з коробочку давай тут. Там якісь бумажки. Добре, што не какашки. Что это такое? Гэта 500 синонімаў да слова няўдачнік. А недорека там есть? Там ёсць усё, ведаеш? Файлануўся. А це хто? І мы пераходзім да наступнага пытання. Апошняе пытанне было тэарэтычным, а зараз будзе практыка. А цяпер вам прыйдзецца здагадацца, у якой піяле знаходзіцца беларускі Я уже зефір. ведаю, Так якой. і в Я уже якій? все. Ну, Ви Это понюхали, досвід. значить треба попробувати. Так воно пахне маршмеллоу. Да не, ну это не так. Хотя... А чого це тобі ні? Чим він Чекай. тобі? Мы можем собрать верхушку. Вы можете яшчэ пасмакаваць, не абавязкова нюхаць гэта. Ладно, може це не білоруський. Ну, вот этот отличается от всех. Зараз. О, це чимось на наш похоже. Вот это не наш, 100%. Его увозим. Я разбираюсь. Дайте попробувати, що це. Я ведаю, Який невкусний. У червоний не наш. Нет, вот этот наш. Оцей? Да. Це таке, як я подумала? Так. Серйозно? Так. Или цей. У червоний буде наш. Вот это. Это буде наш. Не. Не? Ну, у меня спрэчка ўнутраная паміж рашэнам і паміж бабруйскім зефірам. Але, хочацца паспрабаваць вот гэты варыянт. Па-першае, таму што ён скончыўся. І ўжо тут мы не паспрабуем новых варыянтаў. Усе паспрабавалі. По-другое, густ нагадвае максімальна беларускі зефір. Думаю, що зелені, тому що, наскільки я пам'ятаю, коли я останній раз пробувала білоруський зефір, який був у нас вдома, він був зверху з такою корочкою, а всередині був дуже такий м'який прям. Ніфіга собі, які глибокі веди білоруського зефіра. Ну, я не впевнена, це я пам'ятаю як. Вось, і ти лічиш, що гэта не белая піяла, ці ти згодная з Даніком? Гэта Ні, я з Данієм не згодна. Так, тады вырашаюць хлопцы. У нас ёсць, як я разумею, 2 варыянты адказу. Гэта белая ці зелёная піяла, за якую вы Што галасуеце. было у вас у роце, калі быў Зелений. Окей, Зелений. я за червоний. У нас у нас 2 за зелене, я за цю. Окей, зелене білоруське. Тому що двоє, ми демократи. Ой, ну так. Чому українці? Зараз Українці вирішили, що це Двоє українців, це теж Ви вирішили, що зелена, це буде. Ось як працюють демократи. Але я за гэту. Правильный вариант отказу – гэта ружовая піяла. Ружовая піяла. Самый маўклівы Роман
сумеў адказаць А вы правільна. не паслухали? Пераходзім да наступнага пытання. На ўсялякі выпадак запытаю, ці ведаеце вы, украінцы, што такое заплечнік? Ці ёсць у вас ва ўкраінскай мове такое слово? Заплечник? Заплечнік. Може, це як вішак оцей? Ну, то есть вішить. Не, гэта вось тое, што на спіне носяць, там рэчы розныя носяць. А, рюкзак, портфель. У вас гэта завецца портфель ці рюкзак? У Не, нас рюкзак. Ранич. Ранець, Да. рюкзак. у Беларусі цалкам гэта завецца заплечнік. Але у адным горадзе гэта завецца іншым чынам. І зараз вам трэба будзе адказаць як. І так нашае пытанне, як у Гомелі называюць заплечнік? Паршак, наждак, бардак, спартак. Ну, Спартак это, ну, докладно Странно. не. Хотя, может быть. Паршак, портфель. Бардак. Мені теж щось паршак. Паршак это Наждак паршак. це Это парше. Паршак. У меня есть свой паршак. Наш паршак, бардак. Ладно, ну давайте будем з вами думати, ну, як трохи логічно. Гэта першая стратегія. Спартак. Ну, синонім Спартак. Ну, ніяк не зв'язано з наплічником. Да, То, що я Я за слухаю, калі плечима. там ти спартивні речі носиш, наприклад. Ні, так і що? Ні. Ладно, що інтуїція підказує? Я Ти думаю, що паршак. Ти думаєш, що паршак? Ну, я так Ну думаю. все, дякую. Ну, не Спартак. Не Спартак. Не отгукается. Не Ти наждак. ведаєш, Гомель гэта ближэй до Украины, да? До Украины, тому давайте будем думать у гэты бок, у украінскі бок. Якое з гэтых слоў бліжэй усяго до Украины, на вашу думку? Паршак. Да, ми кажемо про Паршак? портфель. Портфель, да. Мы обираем паршак. И вы обираете паршак. Давайте поглядим правильный отказ. Это заправды паршак. Да. И теперь вы можете прибрать со стола наступную скрыню. И это будет скрыня номер 2. Ой, там щось сипуче. Уладь буде Там щось сипуче. Бисер. Бісер. Гомельские изумруды. Можете все это. Гомельские изумруды. Я сподіваюся, що коли ви виграєте гроші, у вас не буде. Ви не будете ось так губляти, як зараз губляєте бісеринки. І ми переходимо до наступного питання. Давайте поглядим сюжет, а потом будет питание. Сегодня туда пришли не только минчане, но и гости столицы. Забула слово. Видно, что минчане все больше и больше придерживаются активного образа жизни. Ведь Спасибо. И напомню, Елена Козлова была на прямой связи со студией. Цікаво, што з ёй было далей, але у нас зараз будзе пытанне да гэтага кавалачку. І так, наше пытанне. Пытанне на увагу. Что было написано у бягучем радку? Пенсионный возраст для белорусов вырастет на полгода. Январские пенсии Белпочта выплатит досрочно. С 1 января изменяется система оплаты труда бюджетников. Минимальная зарплата с 1 января составит 375 рублей 20 копеек. Я хочу сказати, що я побачила, що там була строчечка така знизу, де було написано про почту. Може, це якраз... Там було знизу під ефіром, там, де вона говорила, це бігуча строка, де було написано Білпочта. Я думаю, що про Білпочту, то що там було написано знизу щось про почту. Вера зауважила, побачила, і вона... У цій строчці. У її було завдання сярод нас, і вона з самого начала була запрограмована читати усе уважливо. Тому ми обираємо другі варіанти, більш, ну, без лишніх слов. Просто другий варіант і скриню сюди. Спасибо. И напомню, Елена Козлова была на прямой связи со студией. На жаль, правильный вариант отказу гэта третий. С 1 января изменяется система оплаты труда бюджетников. Калі шчыра, там таксама было невялічкі допіс і пра Белпошту, але там было не пра пенсіі, там просто упаміналася Белпошта. Мы спецыяльна гэта зрабілі, каб вас заблытаць. Вось такія мы козлы. Пераходзім до наступнага пытання. Хацелася б запытацца, ці любіце вы гурт Queen
так, як і люблю його я. Ну да, слухаю пісні, але не прям що фанат. Ну тады, калі вы не фанаты, вам будзе можа трошачки цяжэй адказаць на гэтае пытанне, таму Не што фанат. наступнае пытанне будзе тычыцца у тым ліку гурта Queen. Які беларускі гурт выпусціў альбом з культавай вокладкай у такім шматтварным стылі? І варыянты адказу гэта песняры, Би-2, Ляпіс Трубецкой, Без білета. Я ведаю сам без билета солист и гурт. Я думаю, что гэта можа быць. Ён мог придумаць такую ідэю умоўна, яна збольшага падыходзіць да без билета. Би-2, я думаю, не. Яны не будуць так рабіць. Ляпіс таксама не. У яго не было 100%. Я думаю, або песняры, або без билета. Песняры? А песняры же ёсць новыя гэты. Что? Ёсць старыя песняры, ёсць новыя песняры. Можа, новыя зрабілі? Песняры або без билета. Ну, хай будзе песняры. Глядзі, там один чалавек, но 4 головы. Твары, так. Беларуская гідра. Можа, чалавек хацеў сказаць, што я паю як 4, но я один. Таму не Без песняры. билета. Без білета? Так, докладно, без А билета. там у них 4? Наш отказ без билета. Ваш адказ без білета, вы ўпэўнены ў гэтым. Ну Не так, песняры, не песняры. Без билета, все. Вось, без білета. Так. Давайте паглядзім правільны адказ. Гэта, на жаль, Ляпіс Трубецкой. Пераходзім до наступнага пытання. Нашы сябры украінцы зноўку змогуць даведацца, вы ўжо паглядзелі такі крынж, як беларускія навіны, а цяпер у вас будзе магчымасць паглядзець рэкламу, якая круцілася па беларускам тэлебачанні. Так, звяртаем увагу на дэталі. Шановныя. Які зашквар. Які крынж беларускі. І тут усатый. Гэта усы, гэта мода. Беларускі стыль. І пытанне, што рэкламуецца? Металургічны завод, сумленная праца, грабянец для вусоў, профілактыка СНИДу. Мне кажется, що грабінець для вуз. Да ну, ты що, серйозно? Ти думаєш, хтось буде закупати рекламу на грабінець для усов? Ну гэта ж Беларусь, у нас гэта вельмі папулярная рэч. Ну, металургічний завод. Металургічний таке, завод не знаю. або Металургічний завод сумленна може бути, праця. або сумленна праця. одне, А чому не профілактика? А де там СНІД Де ти там був? побачив? Ну, ён на душу Помився. намився і пайшов. Та ні, не профілактика. По типу, глядзі там, не нарабі. Гэта не павінна быць, типа, ну, здагадайся, прасніт або не прасніт. Там адразу зразумела, о, праспіт сразу. Ту-ту-ту. Окей, там быў завод, потым ён пайшоў, памыўся вусы на... Сумленная праца. Що, На- і що нашмихав, зробили і- акцент і на куди тому, він як він, пішов? як він в Сумлінна дзеркало праця. дивився? Сумленная праца. ну, рекламу. Було ще грабінець Я- для усов. А як? А навіщо рекламувати сумлінну працю? А от У металургічні Білорусі сумленну працю для чого рекламувати? Ладно, там в Совєтському Союзі, ну в Радянському Союзі. Ніхто не розказав ще, що Совєтський Союз не розпався. Так. Сашка заховав час. Так це реклама, якось не знаю. Дай Бог, щоб 2000 року, а то ще раніше. Так, все нормально, це не Совєтський Союз ще. І він ще не ушов до кінця. Я за варіант про СНІД. Ти проснит? Угу. Я про його. Ну, ну дивіться, якщо реклама повинна рекламувати щось, Агітувати до закликати чогось. до чогось. Сумлінна праця, так працювати, а от На завод, заводі. ідіть, працюйте на завод, громадяни. Да, і там і показує людину, яка не Да. просто миється в Яка душі щаслива. і причесується, а яка Сумлінна людина, праця. яка працює. Металургічний завод. Сумлінна праця – це... Металургічний ну, завод. Все, давайте за завод. Завод. Давайте все, не будемо тягнути котку за яйки. Значыць, вы адказваеце металургічны завод. Так. Вот. Але я за сумленную працу. Я за гребінець. Гэта ваш адказ, хочу падкрэсліць, што Данік быў упэўнены, што гэта не профілактыка СНИДа. Я хочу Почекай. Профілактика СНИДу. Глядзім. О, і за чим ён вернеться? А, замок. Храните супружескую верность.
и вы защитите себя от СПИДа. Ага. Ну, можна сказати, що фрагмент ми не бачили це і не так зрозуміло було. На жаль, ми знову не прибираємо скрині. У нас апошняе пытанне. І гэта, нагадваю, апошняя магчымасць прыбраць скрыню са стола. Таму у гэтым пытанні не будзе варыянтаў адказу. Але калі вы адкажаце, ну, можа быць, не зусім тое, што было ў арыгінале, але штосьці вельмі падобнае на гэта таксама будзе залічвацца. І тут я гаварыў, што у нас не будзе ніводнага пытання, я гаварыў Уладзю, што у нас не будзе ніводнага пытання пра Макса Каржа, але у нас будзе пытанне пра іншага рэпера. І гэта діджей Анатоль. Глядзім. Я из средней семьи, но хочу быть богатым. Имею черный бумер и классную хату. Бывает, я в школе неплохо учусь. Працягніце трек диджея Анатоля. Кто не отчул, что он там пел, я из средней семьи, но хорошо быть богатым, иметь черный бумер и классную хату, бывает, я в школе неплохо учусь. И что далей? Сказал диджей Анатоль. Учусь, клопочусь. У деда майго есть шэры гусь, гэта не то. Не-не-не. О, йоу. Может, просто йоу там? Йоу, и все? Можа будзе Беларусь штосьці? О, может, О, до речі, рифма школе є. неплохо учусь, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь, что это такое? Да, Беларусь, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь. Я Беларусь, женюсь. Женюсь там раз. Женюсь, уб'юсь, нап'юсь, Беларусь. Люблю Білорусь. Люблю Ти Беларусь. ж любиш Білорусь? Ну, Ну, давай так, Ну, мы принаймні, це в упомянули, рифму что там підходить. есть слово Беларусь. Все. Это наш отказ. Ну, что если такое, я люблю Беларусь, это ваш финальный отказ. Так, все. Ну, это мы просто... И глядим правильный отказ. Я из средней семьи, но хочу быть богатым. Имею черный бумер и классную хату. Бывает, я в школе неплохо учусь. Так дед не покупает мега чупа-чупс. Калі было хоць штосьці падобнае да гэтага, я б залічыў гэтае пытанне, і вось у Романа был, ён упамянуў деда у адным са сваіх адказаў, і калі вы адказалі штосьці пра деда, гэта быў бы таксама успрынята як правільны адказ, але, ну, на жаль... Каждый раз, когда мы кажем услых слово Беларусь, это про деда. Просто, ну... Нет, серьезно. Тому ты подумаешь. Ну, згулялі як згулялі, а зараз будзе гуляць ваша інтуіцыя. Мяркую, что это 10. А я думаю, що 3. Я думаю, що... Давайте просто, ну, каждый набирает свой номер, мы заиграем на каменцы и порешаем эту катку. Я думаю, що 3. Я про нього думаю. А Весь так можно заробить? Вот так? Так можна, але Енергію. тільки чапаць не трэба. Энергию, грошу. Да, Чотири Можно? енергії. Можна. Окей. Я за 6, він за 4. Давай. Я меркую, что 10. А ми усі. Давайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Домой. Раз, два, три. Раз, два, три. Давай, ты Я хочу догадать, что интуиция Даника подводила подчас передачи кожный раз, Все, але дорогенький, я отшиняю. Ну, давай. скриня номер 10. Пара-пара, 500 хвилин песни Беснярова «Беловежская пуща». Ведаеце, у якой скрыні были 500 евро? У скрыні номер 6. И тут лежали гроши. Ну, окей, хай буде. Вы амаль что выиграли. Вы цудоўнейшая команда. Вельмі шкада, что у вас не атрымалася. Вы были вельмі близко до гэтага. Але, ну, что зробишь, такая вось гульня. Подписываемся на наш канал, ставим лайки, подобайки, гэтак лічыцца, пишем штосьці ў каментарах и до побачення.